Яна ляжала ў яго абдымках, прысланіўшы галаву да пляча, адчуваючы яго вялікія рукі, пяшчотна ахопліваючы яе цела. Ёй было так хораша і утульна, спакойна. «Ты — маё святло, — ціха вымавіў ён, — лепшая часціна маёй душы. Як Бог паслаў мне цябе, старому грэшніку, апошняму сярод апошніх, які ў сваіх блюзнерствах і злачынствах апусціўся так глыбока, што, здаецца, дасягнуў і самога пекла, і нават прайшоў яго наскрозь. Сапраўды, Бог літасцівы бясконца, Айцец наш нябёсны, якому я ніколі не стамлюся ўзносіць хвалу за цябе». Ён пяшчотна крануў вуснамі яе валасы. Яна павярнула твар да яго і адказала яму. Іх губы зноў сустрэліся, і яна закрыла вочы. Адчуванне яго вуснаў на яе губах было салодкім, такім, што ў яе кружылася галава. Яна замёрла ў яго руках, аддаючыся яго волі, яго губам, якія мякка краналі яе твар, лоб, вочы, шчокі. Ён з любоўю дакранаўся да яе, асцярожна, пяшчотна, атрымоўваючы вялікую асалоду ад таго, што яна проста ляжыць побач, адкінуўшыся і аддаючыся яго ласкам. Яе доўгія чорныя косы, як таўстыя шаўковыя вяроўкі, краналі яго рукі. Ён гладзіў яе валасы, здзіўляючыся іх прыгажосці, гладкасці, мяккасці. Яе белае цела з пяшчотнымі грудзямі мякка праступала праз цемру, і ён накрываў іх рукой, гладзіў яе саскі, пругкія бугаркі плоці на яе далікатным целе. Ён не мог параўнаць гэта адчуванне ні з чым. Нічога такога ў свеце болей не было, мяккага, пяшчотнага, духмянага. Яе грудзі запаўнялі яго руку, вялікую цвёрдую далонь, і ён здзіўляўся іх пяшчотнай уладзе, таму, як скарала яго яе тонкае, слабое цела, суцішвала ў ім усе буры душы, запаўняючы яе боскім святлом. Гладзіць яе, мілаваць, пакрываць яе цела пацалункамі — не было для яго большай асалоды. З таго самага моманту, як ён упершыню ўбачыў яе, ён пажадаў яе так моцна, як нічога ў сваім жыцці. Яна стаяла перад ім, як трасцінка, сцебялёк, які калышацца на вятру. Яе тонкае адзенне прасвечвала ўсё наскрозь, бессаромна адкрываючы яе цела, прыгажосці якога яна не ведала, бо была чыстая, як крынічная вада, як самое паветра, прыцянутае сонечнымі праменямі. Тады ён не змог утрымацца, і Бог яе забраў. Яго брудная душа і цела не былі годныя яе. Яму прыйшлося пакутваць доўга, і кожны год без яе здаваўся яму адвечнасцю. Віно не п'яніла яго, жанчыны не задавальнялі, і толькі калі ён убачыў яе ізноў, ён зразумеў, што п'яны без віна і гарыць ад жадання такога моцнага, якое ніколі не выклікала ў яго ніводная распусная паненка, як бы яна не прапаноўвала яму сябе. Але перад гэтым дзіцём, тонкай кволай кветкай, ён губляў розум ад шарсці. Ён памятаў, як ён браў яе кожны дзень, як на ўяве. І вось яна ізноў перад ім, таямнічая, недасяжная, здзягнутая ў чорны аксаміт. Як ён прагнуў хутчэй зняць яго, агаліць яе і прыціснуць да сваіх шырокіх грудзей, увайсці ў яе цела ізноў, пачуць яе стогны, яе ціхі ўскрык, калі яго плоць паглыбіцца ў яе поўнасцю і дакранецца да самага сэрца яе ўлоння. Яна не пазнала яго. Яна наогул нікога не пазнавала. Яна бачыла толькі Бога і спазнавала яго ў ім, у чалавеку. Так прама яму і казала: «Госпадзі, увайдзі ў мяне, спазнай цела маё і маю душу, і рабі са мной па сваёй волі». І так, як яна сказала, ён і зрабіў. З гэтага моманту ён стаў для яе Богам і прыняў за яе нечалавечую, боскую адказнасць. Ён кранаў яе, як то кранаецца Бог, і кахаў яе з такой бязмежнай пяшчотай, што она не адрознівалася ад страшэннага болю. Каханне да яе дзідай працінала яго сэрца. «Ты кахаеш мяне, любая?» — ціха запытаў ён. «Скажы праўду, ці ты кахаеш мяне хоць у палову так, як я кахаю цябе? Хоць крышачку так жа моцна? Мне было б дастаткова пачуць, што ты кахаеш мяне хоць малую долю ад майго да цябе кахання. Калі маё каханне — гэта касцёр, то хай ты будзеш кахаць мяне хоць малой іскаркай, мне таго будзе дастаткова». «Я кахаю цябе, як сонца кахае зямлю, — ціха вымовіла яна, — як боская маці кахае свайго сына. Каханне маё — агонь ад твайго вагню, і яно прагне паўстаць узровень з ім, палаць так жа моцна, як і тваё каханне. Мне здаецца, што маё сэрца, малое і слабое, раптам умесціла сусвет. Яно баліць і разрываецца ад кахання майго да цябе, але ж мне мала і гэтага. Я хачу кахаць цябе бясконца, так, як можа кахаць толькі тваё вялікае сэрца, якое вылівае на мяне незлічоную асалоду. Я не магу сказаць, як моцна я цябе кахаю. Ты ўсё для мяне, і я бачу толькі цябе». Без цябе для мяне няма жыцця. Я была мёртвая, і ты ўваскрасіў мяне. Я была самотная, кінутая, ты ж даў мне чалавечае цяпло і святую боскую любоў. Ты прыйшоў да мяне з нябёсаў, прашаптала яна. Ты здзейсніў гэты цуд, учалавечыўся дзеля мяне, дзеля мяне адзінай. Гэта такое дзіва, пан мой, любы мой, каханы, прашаптала яна. І ты прыйшоў да мяне чалавекам. Я кахаю цябе, любы, кахаю цябе, чалавека, такога, які ты ёсць. Ты самы прыгожы, самы велічны, самы магутны, разумны ў свеце для мяне, і ты робіш мяне шчаслівай кожны дзень і кожную ноч. Я жыву ў суцэльным шчасці, на зямлі я апынулася ў раі, любы мой. Яна прыціснулася да яго, схаваўшы твар у яго на грудзях. Ён ціха гладзіў яе плечы. Раптам яна ўзняла яго вочы. «Скажы, каханы, — ціха вымовіла яна, — гэтая прыгожая жанчына, князёва жонка, мне здалося, што яна мяне не ўпадабала. Яна казала мне такія рэчы страшныя, — раптам вымовіла Летыцыя, — што пра мяне кажуць, быццам бы я вядзьмарка». І яна замаўчала, дземаніца, што я прыйшла з пекла альбо спусцілася з нябёсаў, і яна жадае ведаць, ці праўда гэта. Як можна такое казаць? Яна ўстрыгнула. Няўжо людзі сапраўды кажуць пра мяне такое? Не слухай яе. Ён крануў вуснамі яе лоб. Нікога не слухай, любая. Прыгажосць заўсёды выклікае зайздрасць. А калі прыгажосць цела і твару яшчэ і спалучаецца з прыгажосцю душы і цнатлівасцю, то зайздрасць і злоба, якую яны выклікаюць, проста лютая. Чысты мой анёлак, нявіннае маё дзіця, ты не ведаеш свету, і цябе яго не патрэбна ведаць. Пакінь гэта мне, і я буду бараніць цябе, пакуль буду мець подых. Ні аб чым не турбуйся і не думай. Той, хто любіць Бога, захінуты ад яго наймацнейшым у свеце шчытом, яго любоўю. Я люблю цябе мацней за ўвесь гэты сусвет, душа моя, маленькая моя, сонейка маё. Не слухай, што кажуць людзі. Людзі сляпыя і дурныя. Усё бачыць і ведае толькі Бог, і ён ведае аба ўсім, у чым мы маем патрэбу, каханая. На яго будзем спадзявацца, і ён нас не пакіне. «Я ведаю, — прашаптала яна, — бо насамрэч акрамя яго няма нічога, і акрамя нашага з табой кахання. Гэта адзінае, што я хачу ведаць, любы, што я кахаю цябе, а ты мяне».